Менск зноў паплыў, а надвор'е ўжо рыхтуе новы сюрпрыз. У Беларусь пасля пахаладання прыйдзе спёка да плюс 38. Мікола Статкевіч даў параду Лукашэнку, як рэагаваць на ультыматум Зеленскага, а Вальфовіч прызнаў, што удар па аўтобусе з беларускімі дзецьмі ў Бранскай вобласці быў правакацыяй, каб сутыкнуць Беларусь з Украінай. За вас падабайкі, мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». 4 дні, роўны столькі засталося ў афіцыйнага Менску, каб перадухіліць страшныя рэчы. Нагадаем, 19 чэрвеня прэзідэнт Украіны Владимир Зеленскі паставіў Александру Лукашэнку жорсткі ультыматум. Кіеў дае роўна тыдзень на дэмантаж расійскіх вайсковых ретранслятараў у беларускім памежжы. Сёння 22 чэрвеня. Гадзіннік цікае, дэдлайн набліжаецца, а напружанне дасягнула піку. І ў гэты крытычны момант у інфармацыйнай прасторы з'яўляецца голас Міколы Статкевіча. Ягоны допіс, апублікаваны ў тэлеграм-канале «Палітыка», фактычна стаўся прагматычнай інструкцыяй для беларускіх уладаў. Што рабіць, каб не згарэць у полымі чужой вайны? Статкевіч канстатуе, размяшчэнне расійскіх вышак навядзення – гэта адкрыты суўдзел у забойствах украінцаў. Паколькі Крэмль ніколі не дазволіць Менску іх прыбраць, удар Кіева ў адказ робіцца непазбежным. Але галоўная парада палітыка наступная. Калі украінскія дроны паляцяць, Менску трэба проста не замінаць. Статкевіч наўпрост перасцерагае ад выкарыстання беларускай СПА. Зенітныя ракеты дарагія, іх мала, але самае галоўнае – абломкі збітых дронаў і самых ракетаў гарантавана упадуць на галовы мірных беларусаў. Не варта ўжываць і сродкі радыёэлектроннай барацьбы. Збітая з курсу ракета ці дрон паляціць куды заўгодна. Навошта рызыкаваць жыццямі інфраструктуры Украіны дзеля абароны расійскага жалеза? Таксама Статкевіч заклікае тэрмінова паклапаціцца пра бяспеку людзей на зямлі. Палітык раіць неадкладна наладзіць сістэму апавяшчэння аб паветранай пагрозе ў паласе ад украінскай мяжы да самых ретранслятараў. А мясцовыя ўлады абавязаць тэрмінова абсталяваць бамбасховішчы хоць бы ў падвалах шматкватэрных дамоў ці нават у прыватных склепах. Як быць з рэакцыяй раз'юшанай Масквы? Статкевіч раіць проста яе праглынуць. Пасля удару можна абмежавацца гучнымі дыпламатычнымі нотамі, але ні ў якім разе не адказваць вайсковым шляхам. У вайне дронаў, дзе Кіеў мае каласальную перавагу і масавую вытворчасць, Беларусь зазнае хуткую і поўную паразу. Палітык рэзюмуе сітуацыю вядомым анекдотам і прапануе Менску перадаць Кіеву неафіцыйны, але выразны месседж. Ды чаго ўжо там? Ляпі, толькі далей біць не трэба. Да заканчэння ультыматуму засталося ўсяго 96 гадзінаў. У справе аб рэзанансным інцыдэнце ў Бранскай вобласці Расіі, дзе быў атакаваны аўтобус з беларускімі дзецьмі, апытаны ўсе сведкі. Пра гэта заявіў дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфовіч. Паводле версіі афіцыйнага Менску, прычынай здарэння стаўся ўдар беспілотніка. Вальфовіч падкрэсліў, што інцыдэнт мог быць наўмыснай правакацыяй, мэтай якой сутыкнуць Беларусь і Украіну. Пры гэтым кіраўнік Савету бяспекі запэўніў, што ўцягнуць краіну ў ваенны канфлікт не ўдасца, а вынікі расследавання спецслужбаў найбліжэйшым часам пакажуць Александру Лукашэнку. Ва ўкраіне завяршылася расследаванне справы беларускай журналісткі Інны Кардаш, якую абвінавачваюць у шпіянажы. Як паведамляюць медыя са спасылкаю на крыніцы, выніковы дакумент абвінавачвання ўжо перададзены ў суд. Паводле версіі СБУ, у Кардаш, якая з 2019 года працавала ва ўкраінскіх медыях, уладкавалася паводле кантракту каардынацыйны штаб у абыходжанні з ваеннапалоннымі. Сцвярджаецца, што там яна фатаграфавала сакрэтныя дакументы для беларускіх спецслужбаў. Журналістку затрымалі ў студзені 2026 года. Вядома, што ў траўні Менск прасіў улучыць яе ў спісы на абмен, аднак Кіеў адмовіў. Дата судовага працэсу пакуль трымаецца ў сакрэце. Сёння ўначы ў Менску на скрыжаванні вуліцаў Альшэўскага і Петраглебкі сутыкнуліся матацыкл «Альфа» і аўтамабіль «Шаўрале». Паводле папярэдняй інфармацыі ДАІ, 17-гадовы кіроўца двухколавага транспарту паварочваў налева на забараняльны сігнал дадатковай секцыі святлафора. Як высветлілася, падлетак наогул не меў пасведчання кіроўцы. З месца здарэння непаўналетняга матацыкліста даставілі ў больніцу для медычнага абследавання. Дзяржаўтаінспекцыя праводзіць правяранне. Учора ў дзень у Добрушы работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацый правялі незвычайную выратавальную аперацыю. На вуліцы Пралетарскай мясцовыя жыхары заўважылі бусляня, якое выпала з гнязда. Птушаня ляжала на зямлі каля слупа вышынёю пад 8 метраў. Ратавальнікі, якія аператыўна прыбылі на выклік, пры дапамозе аўтадрабіну акуратна паднялі птушку і вярнулі яе ў гняздо. На шчасце, пры падзенні малы не пацярпеў. Медычны агляд паказаў, што ветэрынарная дапамога бусляняці не патрэбная.
У Беларусі стартаваў купальскі час, маштабны перыяд народных гулянняў, які працягнецца амаль 2 тыдні. Як тлумачаць фалькларысты, святкаванне традыцыйна ахоплівае дні ад летняга сонцастаяння ў 20-е дні чэрвеня да купаля паводле старога стылю ў ліпені. Адным з першых гасцей прыняў музей народнай архітэктуры і побыту ў Азярцы. Мінулай суботы, 20 чэрвеня, тут сабраліся больш за 2000 чалавек. Наведнікаў чакалі выступы фальклорных калектываў, кірмаш рамёстваў, карагодаў, 3 рады і, вядома, традыцыйныя скокі праз ачышчальнае вогнішча на беразе ракі. Святочная эстафета толькі набірае абароты. Прыняць удзел у старажытных абрадах, пашукаць папараць кветку і адправіць вянкі па вадзе найбліжэйшым часам можна будзе ў парку гісторыі Сула, Дукорскім маёнтку, Бярэзінскім запаведніку, а таксама на розных пляцоўках сталіцы. Маладыя спецыялісты ў Беларусі маюць права на аплатны адпачынак адразу пасля заканчэння вучобы і да моманту афіцыйнага працаўладкавання. Паводле Міністэрства працы, працягласць адпачынку для выпускнікоў пры размеркаванні або мэтавым накіраванні складае 31 дзень. Для будучых педагогаў гэты тэрмін павялічаны да 45 дзён. Выключэнне складаюць тыя выпускнікі, якія ўжо працавалі ў арганізацыі падчас вучобы. У такім выпадку адпачынак даецца на агульных падставах у адпаведнасці з працоўным заканадаўствам. У Беларусі зменяцца правілы фармавання крэдытных гісторый. Адпаведную пастанову прыняў Нацыянальны банк. Першы блок навацыяў набудзе моц 18 ліпеня. Яго распрацавалі ў сувязі са з'яўленнем крыптабанкаў. Цяпер яны будуць абавязаныя перадаваць у базу інфармацыю пра крэдытныя ўгоды, а таксама змогуць самі запытваць справаздачы для ацэнкі кліентаў. Наступныя змены пачнуць дзейнічаць з лютага наступнага года. У дакументах з'явяцца звесткі пра памеры атрыманых крэдытаў з дзяржпатрымкай. Акрамя таго, пры запыце гісторыі прыйдзецца дакладна канкрэтызаваць мэту, што заклікана абараніць грамадзянаў ад махляроў. Першыя спякотныя выходныя чэрвеня прывялі да трагедыяў на беларускіх вадаёмах. Паводле таварыства выратавання на водах за 2 дні патанулі 3 чалавекі. Яшчэ 3 атрымалася выратаваць. Так, на Камсамольскім возеры ў сталіцы загінуў 68-гадовы мужчына. Яшчэ адзін выпадак зафіксаваны на Цнянскім вадасховішчы. Там патануў 20-гадовы юнак. У таварыстве выратавання на водах паведамілі, што цела хлопца дасталі за 15 метраў ад берагу, прычым глыбіня ў гэтым месцы складала ўсяго 1,5 метра. Менск апынуўся ў эпіцэнтры магутнага навальнічнага фронту. Моцная залева ўжо прывяла да падтаплення ў мікрараёнах Уручча, Усход, Сцяпянка і Дражня. Высокі ўзровень вады на вуліцах Астрашыцкай, Кнорына, Каліноўскага і Гарадзецкай заблакаваў рух шэрагаў аўтобусных і тралейбусных маршрутаў. Сіноптыкі папярэджваюць, што навальнічны фронт з лакальным градам і ветрам да 20 метраў за секунду працягне ссоўвацца ў паўднёва-ўсходнім кірунку. Пры гэтым канец чэрвеня абяцае быць зменлівым. Пасля сённяшняй навальніцы прыйдуць атлантычныя цыклоны з дажджамі, а самым халодным днём тыдня стане чацвер ад плюс 15 да 21 градуса. Аднак ужо з выходных 27 чэрвеня надвор'е зробіць рэзкі разварот. Сіноптыкі папярэджваюць пра надыход анамальнай хвалі спёкі. У пачатку ліпеня слупкі тэрмометраў на поўдні краіны могуць дасягнуць плюс 38. На гэтым развітваюся з вами, стаўце лайки і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Пабачымся заўтра.